Добрый вечер, уважаемые аматоры футбола. Вітаю вас на стадионе Городея на матче чемпионата Республики Беларусь поміж командами футбольного клуба Городея и футбольного клуба Лисиц. Дякую вам за то, что вы пришли сегодня на наш стадион и жадаем вам отримать задовольнением. Золотова Старгородский, ну і відповідна рокіровка на фланзі у іх відбувається. Ще одна передача у штрафную, перший удар у сустрэчы атрымаўся у Максима Фішчука, сустрэўся он головой з мячом. Лебедзев можна пробіць Йоксімовичу, удар у далёкі вугал і у бок брамы Даўгяла, хто яго нанясе, Максим Фішчук, удар і Даўгяла выратоўвае сваю каманду, глядзіце, які сейф. Не сказывается. Йоксімович. Будет стрел с пэўнай адлегласці, удар і зноў-такі мяч ляціць. Зноў каля мяча, перадачу штрафную і там Клапоцкі. Удар! Ляціць мяч вышэй. Гэта застаецца загадкай. Матвеенко. Удар Старгородскага і як жа памыляецца Ігор Даўгяла. Артём Старгородскі на 57-й хвіліне гульні выводзіць Віцебск наперад. Гэта відавочная памылка Ігора Даўгяла. Ляцеў мяч па тым месцы, дзе знаходзіўся брамнік, але ну, гэта хіба і такое, канешне, бывае у брамнікаў. Спадзяюся, сябры, што гэтая памылка Ігора ўсё ж такі не чэмпіяната у падгрупе «Поўдзень». Працягваецца наша сустрэча. Сазанович, Лебедзев, глядзіце, Волкаў! І лік робіцца 1-1. Роман Волкаў аднаўляе на 67-й хвіліне гульні парытэт. Ну вось так, там Лебедзев і Волкаў, яны, в прынцыпе, маглі нават паспрачацца за тое, хто ж зможа ў гэтай сітуацыі. Рыхтуецца выканаць гэты штрафны, там у сценку упісаліся і футбалісты Гарадзея, рассыпаецца на удар і сейф Дмітрия Гушчанкі, вуглавы.